У дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы праходзіць выстава кніг, якія могуць змясціцца на далоні. Сярод выданняў пра шахматы, атласаў і даведнікаў з калекцыі Яўгена Ксяневіча зборнікі паэзіі беларускага песняра. Мы бралі толькі некалькі з даволі вялікай калекцыі выданняў. Гэта і такі цікавы па мастацкім афармленні томік, як паэма «Курган», прычым не толькі ў арыгінале, але на рускай і украінскай мовах, ілюстраванае Арленам Кашкурэвічам. Гэта выданне ілюстраванае Заборавым. Гэта шматмоўныя выданні твораў Янкі Купала. Самая маленькая кніга памерам 1,5 мм. Усяго ў калекцыі больш за 1000 мініяцюрных выданняў, геаграфія якіх таксама вельмі шырокая. Германія, Узбекистан, Венгрия, Чехия, Италия. Сегодня век интернета – это вообще не проблема. Вот я делаю свои выставки, выкладываю ролики в сети, и новые люди появляются, которые... И я обмениваюсь, я им присылаю белорусские книги, они мне присылают книги из других стран. Вот таким образом коллекция расширяется. У межах выставы Яўген Ксяневіч прэзентаваў і уласную кнігу «Краіна моя, песня моя», у якую увайшлі вершы беларускіх класікаў, пакладзеныя на музыку самим коллекционерам. Мне как композитору миниатюрная книга позволяет и помогает писать песни. Они у меня всегда рядом со мной, я их ношу с собой, свои маленькие книжки, и песни сами появляются. Песня моя молодая, о нивах твоих. Відэаагляд некаторых экспанатаў выставы «Клумак з кніжкамі пад пахай» хутка можна будзе ўбачыць на сайце Купалаўскага музея.